Вітаю, сябры і сяброўкі! Сёння вавёрачка Рататоск завітала да вас з анонсам. Так як надыходзяць святы і ўжо праз месяц каляды, то самы час варыць калядны стаў. Якраз ён дазрэе да каляд. Так што берсеркі піўныя і не толькі, чакайце на каляды. Вельмі смачна, я спадзяюся, калядны стаў. Ну, я ўпэўнены, што ён будзе не горш, чым у Аліварыі. Ну вось, тады запасайцеся цярпеннем і будзем каштаваць на каляды. Now that design is fairly simple, and it usually works the same. You'll have Razor Houghton scoring in the Ireland-England game, and you'll know you're in an Irish pub the minute you're in the door. For a couple of ways with Borons will be Murder and Christy Moore. They've got one in Honolulu, they've got one in